Євангелле паводле Яна. Езус сказаў: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто ўваходзіць не праз браму на авечы двор, але прабіраецца інакш, той злодзей і злачынец. А хто ўваходзіць праз браму, той пастыр авечак. Брамнік яму адчыняе, і авечкі слухаюцца голасу ягонага. Кліча сваіх авечак па імені і выводзіць іх. А калі ўсіх выведзе, ідзе перад імі, і авечкі ідуць за ім, бо ведаюць ягоны голас. За чужым не ідуць, але уцякаюць ад яго, бо не ведаюць голасу чужых». Такую прыпавесць сказаў ім Езус, але яны не зразумелі, што ён казаў ім. Тады Езус зноў сказаў: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, я брама для авечак. Усе, колькі іх прыходзіла перада мною, гэта злодзеі і злачынцы, і авечкі не паслухалі іх. Я брама, калі хто увойдзе праз мяне, будзе збаўлены, і увойдзе і выйдзе, і знойдзе пашану. Злодзей прыходзіць дзеля таго, каб красці, забіваць і нішчыць. Я прыйшоў, каб вы мелі жыццё і мелі ў дастатку».